Колькі налічвае вядомая гісторыя чалавецтва, столькі існавала будаўніцтва і людзі, якія ўмелі прафесійна будаваць. І ў любым грамадстве да іх ставіліся і ставяцца з асаблівай павагай. У нашы дні прафесія будаўніка набыла новыя фарбы і падыход да справы. І цяпер у гэтай галіне працуюць толькі прафесіяналы сваёй справы. І для іх няма невырашальных задач і праблем. Адзін з станоўчых прыкладаў – калектыўнае унітарнае прадпрыемства «Брэст-Жылбуд», дзе працуюць звыш 2000 высокакваліфікаваных спецыялістаў. У значнай меры, дзякуючы ім, будуецца, шырыцца і прыгажэе горад над Бугам. Толькі за гэты год у абласным цэнтры прадпрыемствам ужо ўзведзена звыш 70 000 метров квадратных жылля, а калектыў жыве планамі на будучыню. Мы не живем одним днем, мы всегда смотрим на перспективу, как говорится, планы себе строим, техперевооружения. Поэтому, наверное, вот это результат работы. Мы сегодня живем 2018 годом. Надо смотреть не только по загрузке мощности, надо смотреть по конкурентоспособности, надо смотреть, осваивать новые специальности строительные. Просто так трапіць у калектыў даволі складана. Неабходна паказаць свае прафесійныя здольнасці, магчымасць і жаданне працаваць у камандзе на агульны вынік. Нездарма спецыялісты «Брэст-Жылбуда» запатрабаваны не толькі на рынку будаўнічых паслуг Беларусі. 3 года сегодня существуют калининградские филиалы, уже результаты работы налицо. То, допустим, по направлению польскому, по Гданьску мы стремительно вошли и определили, что формировать целый год филиал нет смысла. Мы буквально за 2-3 месяца сформировали. И сегодня первый десант выехал, 8 августа начали работу. И параллельно наши работники уже появились в Литве, уже около месяца работают сегодня в Литовской республике, у Каунасе. Без перабольшвання будаўнікі дораць людзям радасць, увасабляюць у жыццё іх мары і па праву ганарацца сваёй прафесіяй. Іх аб'екты праіснуюць доўгія гады, дзе вырасце не одно пакаленне брастаўчан. От всей души поздравить весь большой коллектив нашего предприятия, все филиалы, которые к нам припнули в этом году. Пожелать всем удачи, пожелать всем добра, мира, счастья на нашей белорусской хорошей земле, чтобы были заказы. С праздником! У цэлым жа Брэст на сёння можна лічыць адной вялікай будаўнічай пляцоўкай, дзе будуюцца розныя аб'екты, сярод іх і заходні абход. І іншая інфраструктура, якая ў хуткім часе будзе служыць людзям, ствараць утульнасць, зручнасць і камфорт для жыццядзейнасці. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».